Прывітанне, выглядзіце я Свабода Прэміум, з вамі Дмітрый Гурневіч у Празе, а на сувязі са мною з Вільні Валеры Кавалеўскі. Прывітанне, Валеры. Добрый вечар. Валеры ўжо афіцыйна з'яўляецца прадстаўніком Святланы Ціхановскай па міжнародных справах ад чацвярга, мінуў літаральна адзін дзень. Валеры, скажыце, каласка, найперш пра сваю гісторыю апошніх дзён. Вы зусім нядаўна выйшлі на волю з крату. Што адбылося і як там сітуацыя выглядае з таго боку? Дзякую за запрашэнне на гэтую перадачу. Сапраўды, 22 лістапада я быў на маршы і быў арыштаваны, затрыманы з супрацоўнікамі АМАПу. Пасля гэта я правіў двое сутак на Акрэсціна да суда, а на суду мне прысудзілі 30 базавых велічыняў штрафа. Ну, трэба сказаць, што мне пашанцавала і абыходжанне са мной было больш-менш нармальным. І амапаўцамі, і ў РАУС, і пасля на Акрэсціна. Побач са мной былі людзі, якім пашанцавала менш, якіх так вельмі памялі і былі добра пабітыя людзі. Але тым не менш трэба адзначыць, што то, што мяне вельмі ўразіла, это тое, што ўсе трымаліся вельмі годна, ніхто не клянчыў, не прасіў, не плакаў, а ўсе трымаліся з вельмі высокай годнасцю. Валера, вот скажите, мы ведаем про то, что и это, знаете, публично было, когда про это говорилось, что вы працавали апошним часом у Сусветным банку. Вы далей там працуете, ці сумешаете это с громадской вашей деятельностью, фактически зараз уже политичной так само, ці довелось звольниться? Так, безумоўна, гэтая праца скончана, і цяпер мне праца у офісе Светланы Ціхановскай, канешне, будзе адзінай маёй працай, і я не магу смяшчаць, таму што гэта непрымальна ні для офіса Светланы Ціхановскай, ні для Сусветнага банку. Ну, вось патлумачце людзям, якія, магчыма, не змогуць паверыць у тое, што, я так разумею, ваша праца у Светланы Ціхановскай, яна прыносіць менш грашовых дывідэнтаў для вас, чым праца у Сусветным банку. Зрэшты, ну, вы самі пражылі апошнія гады таксама ў Вашынгтоне, ў ЗША. Ці варта гэта таго, калі вы зараз, ну, прыйшлі ў гэту палітыку, якая, ну, не дае ніякіх перспектыў пакуль што, прынамсі, калі назіраць з боку. Гэта праца не ў Беларусі, пакуль што выгнанне разам з Светланай Ціхановскай, у Беларусі рэпрэсіі, ну, вы сядзелі зараз. Ну, гэта абсалютна, ну, прынамсі пакуль выглядае як некая безнадзейная справа. Ну, безумоўна, што фінансавы фактар не быў фактарам, які мяне прыцягнуў сюды. Мяне прыцягнула сюды зусім іншыя думкі і спадзевы. Запрашэнне было для мяне вельмі важным. Яно было у пэўным сэнсе нечаканым, але тым не менш я разумею, чаму мяне сюды запрасілі. У мяне ёсць прафесійны досвед у дыпламатыі, у міжнародных дачыненнях увогуле, і ў міжнароднай журналістыцы, у тым ліку, у пытаннях міжнароднага развіцця. У мяне ёсць веды, у мяне ёсць досвед, жыццёвы досвед, тыя кваліфікацыі, якія патрэбны на гэтым месцы. Самае галоўнае для мяне тое, што я магу рабіць штосьці для сваёй краіны, увесь той досвед, навыкі, веды, якія я накапіў за гэты час, за сваё жыццё. Я іх менавіта для гэта рыхтаваў, і я рады такой магчымасці падзяліцца і аддаць іх справе прынясення пераменаў у Беларусі. Вось вы прыйшлі да Светланы Ціхановскай, ну, праз Сусветны банк, нікім сэнсе, але да гэта вы працавалі і ў МЗС Беларусі, вы былі дыпламатам у пасольстве Беларусі, таксама ў ЗША, калі не памыляюся. Скажыце, калі ласка, вось за тое, што вы зараз назіраеце, што адбываецца ў беларускім МЗС і заява міністра Макею, тым ліку зусім нядаўняя, пра агітку, як ён так назваў выступленне дыпламатаў еўрапейскіх, як вось вы да гэта ставіце, як то ўспрымаеце? Ну, увогуле трэба сказаць, што знешняя палітыка Беларусі скончылася. На гэтым этапе ўжо не адзін месяц мы бачым абсалютную стагнацыю, абсалютную адсутнасць нейкага руху, нейкай жывой дыпламатыі. Тое, што сёння Уладзімір Макей сказаў у адказ на прэтэнзіі, на заклікі еўрапейскіх дыпламатаў і заходніх дыпламатаў увогуле, гэта, канешне, проста ігнараваць рэальнасць, ігнараваць тыя факты, якія адбываюцца ў Беларусі кожны дзень. І Макей жыве не ў Расіі, ён не жыве ў лесе, ён жыве сярод нас, ён ходзіць па тых самых вуліцах, ён бачыць тых самых людзей. Мы ведаем, што яго жонка таксама атрымлівае шмат зваротаў ад грамадскасці, таму што яе калегі апынуліся ў турме.
І гэта просто не павага да беларусаў, не павага да самого сябе ігнараваць рэальнасць, ігнараваць факты, якія адбываюцца кожны дзень перад вачыма Макея. Гэта вельмі непрафесійна і расчаровае. А вас ужо як бы называюць міністрам замежных справ ценявога кабінету, бо фактычна гэта пасада, якую вы атрымалі ў офісе Светланы Ціхановскай, яна адпавядае гэтай пасадзе ў ценявым кабінеце. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас уласнае некае бачанне, як павінна развівацца і міжнародная дзейнасць Светланы Ціхановскай, ці нам правільна, скажам, ідзе на правільным напрамку, ці вы неяк спрануюце гэта змяняць? Светлана Ціхановская і офіс зрабілі грандіозную працу з таго часу, як гэты офіс быў заснаваны. Развіты значныя міжнародныя кантакты, праведзеныя шматлікія сустрэчы Светланы Ціхановскай на вельмі высокім узроўні. Штодзень праводзяцца гэтыя сустрэчы і з міністрамі, і з амбасадарамі, і з кіраўнікамі краін. Праводзяцца візіты, даюцца інтэрв'ю. Тое, як працуе офіс тут, тое, што бачыў знутры, гэта, канешне, вельмі ўражвае. Гэта ўражвае як каманда сапраўднага кіраўніка дзяржавы. Я думаю, пра гэта Лукашэнку можна толькі марыць. Пра такую зацікаўленасць у Светлане Ціхановскай з боку міжнароднай супольнасці і па тым, як працуе міжнародная каманда Светланы Ціхановскай. Тое, што мне трэба будзе зрабіць на гэтым этапе, гэта прыкласці намаганні для практычнай рэалізацыі тых дамоўленасцяў, якія Светлана Ціхановская і яе офіс дасягнулі за гэты час. Такім чынам, гэта будзе праца над тым, каб практычную плоскасць перавесці тыя дамоўленасці, якія ўжо былі дасягнутыя. Светлана Ціхановская, яна абстрагуецца як-то такіх замежных, такіх вектарных, як бы скажам, заяваў, пра тое, што Беларусь павінна быць або разам з Еўрапейскім звязам, або з Расіяй. Вельмі нейтральныя заявы знешнепалітычныя. Ці на вашым, на вашу думку, гэта ўсё ж такі правільна ў сітуацыі, калі мы бачым з аднаго боку, яе офіс знаходзіцца ў краіне Еўразвязу, і Еўразвяз падтрымлівае памкненні беларускага народа, ён цалкам падтрымлівае дзеянні Ціхановскай. З іншага боку мы бачым Крэмль, Маскву, якія падтрымліваюць Александра Лукашэнку, той час, калі большасць краін яго заходніх не прызнаюць легальным кіраўніком. Гэта такія прыярытэты. Гэта тое, што вызначана Светланай Ціхановскай. На сённяшні дзень галоўны прыярытэт яе офіса – гэта дамагчыся таго, каб заходнія краіны і міжнародная супольнасць увогуле прыклалі намаганні да таго, каб спыніць гвалт супраць беларусаў, якія мірна пратэстуюць за свае правы, карыстаючыся сваімі канстытуцыйнымі правамі. Таму тое, што робіцца, не ставіць перад сабой за мэту геапалітычных выбараў, быць з Расіяй, ці быць з Еўрапейскім звязам, ці з некімі іншымі аб'яднаннямі, а справа ў рашэнні мэтапалітычнага крызісу, і перш за ўсё павінен спыніцца гвалт перад тых людзей, якія дамагаюцца палітычных пераменаў у краіне. Для гэта і на гэта і накіравана праца офіса Светланы Ціхановскай. Зусім неўзабаве ўжо адбудзецца інаўгурацыя абранага прэзідэнта США Джо Байдена. Скажыце, класка, чалавек, які ўсё-такі Вашынгтон ведае, ці гэта штосьці зменіць прынцыпова ў стаўленні, скажам, дзярждэпартаменту і ўвогуле Белага дома адміністрацыі да Беларусі, да Александра Лукашэнкі. Ён сам калісьці казаў пра тое, што ён не асабліва баіцца змены ўлады ў Вашынгтоне, паколькі амерыканская палітыка замежная гэта вельмі вялікая інерцыя, якая развіваецца па нейкіх пэўных канонах, там Усходняя Еўропа, Азія, і ён не чакае асаблівай змены. А вы чакаеце нейкую змену? Безумоўна, гэта змена ідзе, мы яе вельмі чакаем. Прынцыповая розніца ў палітыцы, знешняй палітыцы Трампа і Байдена ў тым, што у Трампа такая транзакцыйная палітыка ад справы да справы, праблемы да праблемы. У той час, як у Байдена, гэта будзе каштоўнасная палітыка, заснаваная на прынцыпах, на нейкіх каштоўнасцях, і сярод іх правы чалавека, дэмакратыя, яны прынцыповыя для Злучаных Штатаў. Акрамя таго, Джо Байден ўжо на этапе прэзідэнцкай кампаніі, адразу пасля выбараў, неаднаразова выказваўся па сітуацыі ў Беларусі, рабіў досыць канкрэтныя, досыць прадметныя заявы, паказваў веданне сітуацыі, добрую інфармаванасць аб тым, што пра тое, што адбываецца ў Беларусі, і прапаноўваў такія захады рамачныя да таго, як трэба рэагаваць на гэтую сітуацыю. Да гэтага трэба яшчэ дадаць тое, што ў кангрэсе зараз разглядаецца
актаў дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце ў Беларусі. І гэта тое, што таксама стане важным падмуркам для амерыканскай знешняй палітыкі ў дачыненні да Беларусі ў новай адміністрацыі. Валер, скажыце, а на вашу думку, ці Расія ўсё яшчэ працягвае падтрымаць Александра Лукашэнку так, як гэта было на пачатку? Таму што пэўна назіральнікі кажуць пра тое, што гэта ўжо не актыўная, некая такая пасіўная падтрымка, просто назіранне за тым, што будзе з ім адбывацца. Ці ўсё ж такі гэта ўжо прынцыповая кропка, і Расія не кіне Александра Лукашэнка ні ў якім выпадку? Відавочна, што на пазіцыю Расіі сёння можна паглядзець з двух бакоў. З аднаго боку, Расія працягвае падтрымліваць Лукашэнку як свайго вельмі даўняга, хоць і вельмі незручнага саюзніка па сваіх справах, з якім ўжо шмат гадоў супрацоўнічаюць, і любая перамена будзе для Расіі такой страшнаватай. Што будзе далей, яны не ведаюць. З іншага боку, Расія не можа не разумець, што Лукашэнка цалкам адарваны цяпер ад беларускага народа, што ён не прадстаўляе беларусаў, што тыя пратэсты, якія штодзень працягваюцца ў Беларусі, ўжо рэкордную колькасць дзён і часу, яны дэманструюць. І з кожным днём усё больш і больш пераканаўча дэманструюць, што людзі больш не згодныя з тым, каб ён заставаўся ў ўладзе, яго прысутнасць на пасадзе прэзідэнта, лідара краіны, становіцца непрымальнай катэгарычна для беларусаў. І гэтыя пратэсты не затухаюць. Не гледзячы нават на тыя беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі, жорсткасць, беззаконне, якое зараз робіцца ў краіне. Таму расіяне не могуць гэта ігнараваць. Яны павінны разумець, што Лукашэнка аслабляе з кожным днём, становіцца слабейшым. І рана ці позна расіянам трэба будзе рабіць выбар. Я маю на увазі расійскае кіраўніцтва, канешне, ці яны хочуць падтрымліваць дыктатара, які адарваны абсалютна ад рэальнасці, які больш не задумваецца пра нацыянальныя інтарэсы Беларусі, ці ўсё ж такі яны будуць з беларускім народам, які зноў жа зрабіў непрымальным для сябе прысутнасць Лукашэнкі на пасадзе прэзідэнта. На вашу думку, ёсць некі інструмент у міжнароднай палітыцы, які можа прымусіць Александра Лукашэнку, ну, напрыклад, спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітычных вязняў, правесці новыя выбары, ўсё тое, пра што кажа Светлана Ціхановская, але ці гэта мае быць некія санкцыі, ці гэта мае быць тое такое доўгатэрміновае непрызнанне яго легальным кіраўніком, да якога ён урэшце стоміцца, бо ўсё-такі працаваць у сістэме, калі цябе прызнае толькі Расія або ў некім сэнсе Кітай, хаця Кітай незначна ўплывае на беларускую знешнюю палітыку. Думаю, што гэта павінна быць сукупнасць захадаў, гэта і палітычныя захады, і эканамічныя, гэта індывідуальныя санкцыі, і палітычны ціск не толькі з боку заходніх краінаў, дэмакратычных краінаў, але таксама і з боку Расіі, Кітая, тых краін, якія ўсё ж такі насцярожана глядзяць на гэтую сітуацыю. Яны не да канца яшчэ вызначыліся з тым, што з гэтым рабіць, але тым не менш. Самае галоўнае тое, што рухае гэтую сітуацыю да пераменаў, гэта ўнутраны беларускі пратэст. Беларускі пратэст, людзі, якія не здаюцца, якія праяўляюць сваю мужнасць кожны дзень, а менавіта гэта становіцца падмуркам галоўнай перадумовай таго, што перамены ўсё ж такі прыйдуць. Ці вы асабіста, як прадстаўнік па міжнародных справах, гатовы будзеце паехаць на перамовы ў Маскву, ці перамаўляць на нейкай нейтральнай тэрыторыі, калі будзе такая патрэба? Бо абсолютно відавочна зараз пытанне буксуе ў сувязі з тым, што Расія ўсё ж такі падтрымлівае Александра Лукашэнку. Так, безумоўна, і такія захады будуць рабіцца для таго, каб знайсці выхады, знайсці варыянты размаўляць з расіянамі. Як бы не складывалася далей сітуацыя, хто б не быў ва ўладзе, ці Ціхановская, ці Бабарыка, ці хтосьці яшчэ, Расія застанецца важным партнёрам Беларусі і ў эканамічных, і палітычных пытаннях, і сацыяльных пытаннях. Таму трэба знаходзіць паразуменне. Цалкам магчыма, што Расія не да канца разумее ці адмаўляецца прызнаваць нейкія факты пра беларускі ўнутраны пратэст і пра тое, якім чынам Светлана Ціхановская змагла сабраць столькі падтрымкі ад беларусаў. А чаго, на вашу думку, Александр Лукашэнка найбольш баіцца з наступства вонкавай палітыкі? Бо без аднаго боку беларуска, як вы кажаце, ўжо перастала існаваць, паколькі міністэрства Макея або там разагнана, або людзі звольніліся, па вялікім рахунку не мае працы. Але чаго ён сам, яго ўлада, баіцца з замежжа найбольш?
Я думаю, что будет бояться солидарности, будет бояться супольной позиции разных краин, и краин Заходу, и с Усходу. И он боится, прежде всего, конечно, такой, как развивается внутренняя ситуация, что люди не сдаются, что они проявляют такую упартость, мужность, и что за этим всем уважливо сочить и на Заходе, и на Усходе. А так, вонковые факторы для него важные, але самое главное для Лукашенко все ж таки отбывается в Беларуси. Покольки вы все-таки працавали в министерстве и ведаете, напомню, шмат людей, еще Максим, какие зараз там працуют, какие в уголе настроите? Вы ж ведаете про атмосферу, но, снова же, до ваших слов отштурховываетесь, когда вы кажете, что ей не снуя этой политики замежной, чем там люди зараз занимаются? Они приходят на працу, ранком пьют каву, что они размовляются помеж собой, глядят интернет, читают сайты, телеграм? Со своего досвіду могу сказать, что такие периоды о внешней политике Беларуси уже отбывались, может, не настолько выразно, не настолько обострено, але тем не менее, бывали периоды, когда белорусская внешняя политика замирала, становилась ведьми повольной, отбывалась ведьми мало чего, цікавого, такого перспективного. И в такие часы, конечно, моральный дух ведьм падает в министерстве, потому что дипломатам треба рухаться, треба працавать, треба выдумывать некие инициативы, просовывать их, особливо, коли нема поразумения сбоку центрального керовництва краины, коли дипломаты вымушены выконывать неразумные, абсурдные навод загады керовництва краины, то это еще больше подрывает мораль, и, конечно, уплывая на то, как люди працуют, как они выявляют свою будущую. Тому я думаю, что с высокой ступенью уверенности я могу сказать, что зараз вельми кепские часы для белорусских дипломатов, как у Беларуси, так и в замежных установах. И еще вот одно такое питание чисто техничное. Вельми часто, коли Светлана Тихановская зулялася у заходних столицах, размовляла с президентами, премьер-министрами, побач з ёй был Франек Вячорка, и представник, дарадчик по международной политике. Я скажу широко, после заявления сегодня вины про то, что вы стали представником по замежной политике, эти замежных справах, можно по-разному называть. Узникла первая думка, что есть там некие конфликты, эти Максима Франек Вячорка уже не супрацовничая Светлана Тихановская. Как это выглядит? Да, бо тема-то у вас одна, в принципе, по великим рахунку поля, одно деятельности. Мой приход сюда, он, наоборот, умацовывает эту команду, стало вельми шмат працы. Офис Светланы Тихановской, яна особисто, Франак Вячорка, іншие сябры команды Светланы зробили істотные досягнения, яны шмат напрацавали контактов, теперь гэты домовленности на вельми высоким узроўні по всей Европе и в інших краинах, трэба их пераводить у практичную плоскость, трэба гэтым займацца, и это то, что будет моей працей. Ни в якім разе роля Франака не становится меньше, можно наоборот. Дякуючи тому, что в его вызволяются певные ресурсы, и он может займацца больш складанымі стратегічнымі справами. Дякую великое. Нагадаю, что моим гостем сегодня из Вильни был представник Светланы Тихановской у международных справах Валерий Ковалевский. Дякую за то, что вы были разом с нами. Свободар Валера, выглядели канал «Свобода премиум». Для вас працевал праздник Дмитрий Гурневич. Подписывайтесь на наш канал, коли вы еще этого не зарабили. Расповедите знакомым, дошлите эту рекомендацию, поставьте лайк, комментуйте. Будьте разом с нами. Заставайтесь со свободой. Дякую, Виктор. Дякую вам. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.